Шановному панству, дзень добры, вёска Мікалаева. Іўеўскі раён, Гродзенская вобласць, былое Великое княство Литовское, а сёння республика Беларусь. Ну что, наперад! Мікалаева гэтая вёска, яна раскінулася на пакручастым беразе срэбнаводнага бацькі Нёмана. І я вам скажу, што гэта ці не адзіная рака Беларусь, якая так ахінута сакральным духам. Вось у дрымучых балотістых лясах з-пад валуна забіла крыніца і нарадзіўся бацька Нёман. І ён пачаў дапамагаць людзям, звярам, птушкам, лугам, палям, усяму жывому на зямлі. І вось у тых мясцінах, дзе бацька Нёман выходзіў на бераг у абліччы чалавека, вось там людзі будавалі свяцілішча і маліліся яму. Колькі легенд, колькі паданняў складзена пра гэтую сакральную раку, колькі песень напісана. Памятаеце, у Адама Русака «Краса моя, мой Нёман родны, ты непокорны, ты свободны, краса лугоў, краса нізін, люблю цябе, як родны сын». Па берагах гэтай легендарнай ракі шмат нарадзілася і выраса слаўных дачок і сыноў Беларусі. У траўні 1924 года тут, у Мікалаева, нарадзіўся Леанід Побаль, які стаў знакамітым беларускім археолагам. Леанід Давыдавіч быў прадстаўніком Беларусі ў міжнароднай уніі славянскай археалогіі. Асновай яго навуковай дзейнасці было вывучэнне ранняй гісторыі славян на тэрыторыі Беларусі у агульным кантэксце славян Еўропы. Леанід Побаль напісаў 6 манаграфій і больш за 200 навуковых прац. Ён аўтар такіх кніг, як «Славянскія старажытнасці Беларусі», «Археалагічныя помнікі Беларусі», «Старажытнасці Беларусі ў музеях Польшчы». Леанід Давыдавіч займаўся яшчэ вывучэннем абарончых умацаванняў гарадзіж, а таксама ён ахарактарызаваў працэс пераходу насельніцтва ў селішчы і сувязь насельніцтва з рымскім светам. І вось каля сваёй вёскі Мікалаева Леанід Побаль вынайшаў стаянку каменнага веку, шаноўнае панства. Я вось не ведаю, як зараз, а раней на гэтых вось мікалаеўскіх палях знаходзілі і наканечнікі стрэл, і скрабкі, і праколкі. Ну, карацей, на гэтай зямлі людзі жывуць даўно, і гэту зямлю мы ні ў кога не адбіралі, ні ў кога не заваёўвалі, а, як казаў Янка Купала, ад прадзедаў спакон векоў нам засталася спадчына. Стаянка першых пасяленцаў, яна знаходзілася вось на беразе Нёмана, дзе сёння мясцовыя могілкі. І хутчэй за ўсё, што на гэтых мясцовых могілках хавалі людзей яшчэ з тых даўніх колішніх часоў. Леанід Побаль, шаноўнае панства, ён быў адным са стваральнікаў музея пры Акадэміі навук Беларусі. І вось на сённяшні дзень у гэтым музеі захоўваецца човен, які быў падняты з Нёмана вось тут, каля вёскі Мікалаева ў 2018 годзе. Човен той у даўжыню 8 метраў, а вагою 1,5 тоны. І вось навукоўцы зрабілі ўсе аналізы гэтаму човну і сказалі, што дрэва, з якога ён зроблены, дуб, быў сечаны ў 1500 годзе. Ну, дзесьці так, каля гэтага. Гэта 16 стагоддзя. І вось гэтая вёска Мікалаева упершыню ў летапісы таксама патрапіла ў 16 стагоддзі. І ўжо гэта была не вёска, а мястэчка, ашмянскае павета.
Віленскага воеводства Вялікага княства Літоўскага. Так а вы нашли човна тут в нем, коли самой вёски ці далі? Вот буквально вот последний дом, и там метров 50 дальше. Пригласил людей, потом водолазов. Те залезли, посмотрели, обмерили. 8 метров 20 сантиметров в длину. Из цельного дерева, с дуба, выдолблено. І хто ведае, шановне панство, можа на гэтым човне прыплылі нейкія купцы замежныя, значыцца, сюды у Мікалаева на кірмаш. Тут на гандлёвай плошчы тавар прадалі і зайшлі ў карчомку, што тут вось стаяла якраз. Ну, а ў карчомцы мясцовага напою па чарцы другой каўтнулі, пайшлі ў танцы і пазнаёміліся на гэтых танцах з дзяўчатамі мясцовымі, нашымі прыгажунямі-ліцвінкамі. Запрасілі іх у човні, значыцца, павазіць па Нёмане. А дзеўкі човен узялі ды разгайдалі, ён вады чарпнуў камнем на дно. Так човны утапілі. А можа, ўсё і не так было, шановнае панства. Можа, гэта быў човен першага ўладара Мікалаева Лукаша Свірскага. А ён тут уладарыў у 1555 годзе. Можа, гэта ягоны човен быў. Кажу, што хлопец быў вельмі ж талковы. Ён быў пісарам у самога віленскага воеводы Мікалая Радзівіла Чорнага. Лукаш Свірскі быў маршалак гаспадарскі яшчэ. Ён памёр у 1593 годзе. Ну і пасля ягонай смерці ягоная удава ўжо, значыцца, Мікалаева перапісала на сваю дачку, на Станіславу Фурсаву. Але гісторыкі пра іх нічога не кажуць. Пра гэту Фурсаву нічого не кажуць, і не кажуць яны і пра Радзівілаў, якія кіравалі ў Мікалаева пасля Фурсавай. А вось пасля Радзівілаў, шановнае панства, сюды прыйшоў род Кішак, гербу Дуброва. Быў такі, значыцца, Мікалай Кішка, сын Станіслава Станіславіча, мсціслаўскі воевода. Дык вось Мікалай Станіславіч Кішка ў 1629 годзе тут у Мікалаева на свае ўласныя грошы вырашае збудаваць уніяцкую царкву. Царква была збудаваная, і святаром сюды быў накіраваны Ляцевіч Андрэй Апанасавіч. І Мікалай Кішка яму строга-настрага наказаў, каб ён шчыра маліўся тут Богу за айчыну, наш народ і за сям'ю Кішкаў. Ну, колькі та царква прастаяла, я, шановне панства, не ведаю. Вядома, што ў 1830 годзе, калі Мікалаева належала Константину Тизенгаузу, то ён аднавіў тую царкву. Константин Тизенгауз – наш знакаміты асветнік прыродазнаўца. Ён сваё жыццё прысвяціў такой навуцы, як арніталогія. Константин Тизенгауз – аўтар прац «Асновы арніталогіі» або «Навукі пра птушак» і «Усеагульная арніталогія» або «Апісанне птушак усіх частак свету». У сваім маёнтку ў паставах Константин Тизенгауз стварыў арніталагічны музей, у якім было некалькі тысяч узораў птушак з Беларусі, Літвы і Украіны. Граф Константин Тизенгауз, ён амаль усё сваё жыццё пражыў у Беларусі. Ён лічыцца заснавальнікам беларускай арніталогіі. Ну і, вядома, шмат ён падарожнічаў па Беларусі і бываў тут, у сваёй вёсцы Мікалаева, вывучаючы птушыныя сем'і, што гняздуюцца па берагах Нёмана. І, відаць, тады вось падчас такой экспедыцыі ён і вырашыў аднавіць у Мікалаева старую уніяцкую царкву. Дарэчы, захаваліся фотаздымкі той царквы. У
1939 годзе уня была скасаваная і царкву Мікалаеўскую перадалі праваслаўнаму духавенству. Ну а ў 1922 годзе за польскім часам здарыўся пажар і царква згарэла. Ну, але прыход царквы быў вялікі мікалаеўскай. Ну, і я вам скажу, што мястэчку быць без храма, ну, ніяк проста нельга. А праз год, у 1923 ці то у 24 годзе, на старым намоленым месцы над Нёманам распачалося будаўніцтва новай праваслаўнай царквы. Гэтую царкву збудавалі ў 1926 годзе і асвяцілі яе пад тытулам Пакрова Пресвятой Багародзіцы. Ну, але вось пасля вайны, недзе ў 60-70-х годах, храм быў закрыты і аднавілі царкву толькі ў 90-х годах мінулага стагоддзя. У Мікалаева, акрамя царквы, была яшчэ сінагога, карчма і было шмат лавак. І Мікалаева, адрознівалася ад іншых мястэчак навакольных тым, што тут ішоў не толькі ўнутраны гандаль, а яшчэ і міжнародны гандаль. Справа ў тым, што Мікалаева было берагавое партовае мястэчка. Тут, шановне панство, у Мікалаева была одна з буйнейших пристаней на Нёмане. Она называлася Хлебная пристань. І сюди збожжа везли адусюль і ссыпали його у спіхлери. Это такие склады для товаров, які стояли вось понад Нёманом. Ну, а там уже з гэтых спіхлеров збожжа грузили на віціны і под ветразем гэтай віціны і шли у Прусію, а там у Балтыйскае море, дзе у портах Балтыйскага мора наша беларускае збожжа карысталася вялікім попытам. Назад віціны пустыя не ішлі. Іх загружалі віном, спецыямі, кавай, селядцамі. Ну і вось Владислав Сыракомля расказваў, што, значыцца, каюту капітана цалкам шчыльненька ўсю заставлялі мэбляю, завешвалі жырандолямі, ну і рознымі там заморскімі штучкамі заставлялі. Ну і калі праходзілі мяжу, то, значыцца, на мяжы казалі, гэта ўсё інтэр'ер каюты, мытам не абкладаецца. Ну і яны мыта не плацілі, прыходзілі сюды ў парты свае, вось у Мікалаева, і тут гэта ўсё разгружалі і распрадавалі. Назад каюта зноў ішла пустая. Вось такі, кажа Сыракомля, быў бізнес. Мікалаева было даволі знакамітым мястэчкам. Пра яго нават ведаў сам кароль Рэчы Паспалітай Аўгуст III, сын караля Аўгуста II Моцнага. І кароль 21 траўня 1742 года мястэчку Мікалаева надаў прывілей. А гэта значыць, што Мікалаева карысталася асаблівымі правамі, якіх не было ў іншых. У другой палове 18 стагоддзя гэтая вёска была ўласнасцю агінскіх і пэўны час належала гетману Вялікага княства Літоўскага Міхаілу Агінскаму. Гэтае колішняе мястэчка Мікалаева, шановнае панства, мае дуже багатую гісторыю. Тут от можна сесці з раніцы на гэтай лавачцы і аж да вечара расказваць пра мінулае гэтага мястэчка. Тут жа вось была прыстань, тут была пераправа, быў паром дзейнічаў, мост быў. Ну і вось у 1969 годзе Беларусьфільм распачаў працу над кінастужкаю па матывах Алеся Адамовича «Партызаны». Кіно завецца «Сыновья уходят в бой».
І вось адзін з эпізодаў гэтага фільма здымалі тут у Мікалаева. І на кадрах відна вось і вёска Мікалаева, і царква, і пераправа. Вось такая, шановне панства, гісторыя. Поспеха вам, все самае найлепшае. Да пабачэння.